вітання, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрага ранку, сябры! Вітаем вас гэтым восеньскім ранкам. Амаль што зімовым, Лесік. Яшчэ 10 дзён і прыйдзе зіма. З марозам, снегам, завеямі. Не факт. Пачатак каляндарнай зімы не заўсёды супадае з надыходам зімовай сцюжы. Аднак тое, што зіма не за гарамі. Гэта праўда, Лесік. Вы як-небудзь рыхтуецеся да яе? Безумоўна, Варачка. Я амаль падрыхтавалася. Санкі стаяць напагатове. Санкі? Пакуль ляжа такі снег, каб можна было катацца, не адзін тыдзень давядзецца чакаць. Хто яго ведае, Лесік? Здараюцца і нечаканасці. Вось і я так думаю. Нечакана за одну ноч можа столькі снегу наваліць, што катацца не накатацца. І ведаеце што? Што? Нам, малым, вельмі пашанцавала у адрозненні ад дарослых. У якім сэнсе? У тым, што мы можам катацца на санках з горак колькі заўгодна. Дарослыя таксама могуць. На санках дарослыя? Дзе ты бачыў, Лесік? Яны саромеюцца. Калі раз ці два смеліцца якая матуля ці тата з'ехаць з горкі разам са сваім дзіцём, ужо перамога. І тое пасля сарамліва азіраюцца, ці не бачу хто, як яны весела ляцелі з гары. Ты перабольшваеш, Кася. Што? На горках не бываю? Я ўсё заўважаю, мае даражэнькія. Дарослыя больш на лыжах катаюцца, на каньках. А санкі, ватрушкі, лядзянкі – гэта нашы з вамі забаўлянкі. А што ты скажаш, Кася, наконт бобслея? Наконт чаго-чаго? Бобслея. Боб, ведаю, стрыжка такая. Не тое, Кася. Бобслей – гэта від спорту. Ніколі не чула. Вось-вось. А калі б чула, то не казала б, што дарослыя не катаюцца на санках. Бобслей, Кася, гэта хуткасны спуск з гары па спецыяльна падрыхтаванай трасе на спартыўных санях. На санях для дарослых? Не на ватрушках ці лядзянках. Спартсмены спускаюцца па трасе на металічных санях з рулявым кіраваннем. Сані бываюць двухмесныя і чатырохмесныя. Ух ты, якія сані! Як касмічная ракета! Сапраўды, падобныя да касмічнага шатла. А што ж вы думалі? Пры стварэнні сучасных саней для бобслея выкарыстоўваюцца тэхналогіі касмічнай авіяцыі. І што? На гэтых санях спартсмены спаборнічаюць, хто хутчэй скоціцца з гары? Скоціцца? Ведаеш, з якой хуткасцю яны ляцяць? З якой? 150 кіламетраў у гадзіну. Больш максімальна дапушчальнай хуткасці для машын на загараднай трасе. І гэта не мяжа. Ого! Правілы ў бобслея не складаныя. Як толькі прагучыць сігнал, экіпаж з 2 ці 4 чалавек разганяецца і заскоквае ў сані. І паляцелі! Пачакайце. Не так-то проста ускочыць у вузкія сані, хуткасць якіх ужо на старце можа дасягаць 40 кіламетраў у гадзіну. Ух ты! Галоўная роля адводзіцца першаму чалавеку ў санях. Ён і пілот, і капітан. Ад яго майстэрства залежыць, ці даедзе экіпаж да фінішу. А можа і не даехаць? Паколькі хуткасць на трасе вельмі высокая, часам здараюцца і непрыемнасці. Калі сані пераварочваюцца, тады спартсмены могуць атрымаць розныя траўмы. А горка, з якой яны едуць, высокая? Траса для бобслея, Кася, гэта не проста горка. Зусім не такая, з якой на ватрушцы катаешся ты. Траса для бобслея – гэта ледзяны жолаб з крутымі паваротамі і віражамі. Уяўляю, як па ледзяному жолабу ляцяць сані, як шалёныя. На лёдзе складана і затармазіць. Яшчэ як складана. А улічваючы, што звычайна на трасе ў 2 кіламетры каля 15 паваротаў, уяві, як лёгка вылеціць за яе межы. Ой, я першы ніколі не села ў такія сані. Працяглы час бобслеем займаліся выключна мужчыны. Жанчыны пачалі выступаць немногім больш за 20 гадоў. Гэта хуткасны від спорту. Каб ім займацца, неабходная фізічная падрыхтоўка, моц і цягавітасць. Ой, як складана дарослым катацца на санях. Нам, малым, у разы прасцей. Сапраўды, Кася. Аднак нашы добрыя сябры-смяшарыкі вырашылі на сабе паспрабаваць бобслей. Давайце паглядзім, што ў іх атрымалася.
Адпачылі падчас мульціка? Яшчэ як, Лесік. Смяшарыкі вельмі пацешылі. А зараз давайте мы прыдумаем якую-небудзь гульню. Прапаную віктарыну. Я усімі лапамі за. І я, але на лёгкую тэму, каб я адказала на ўсе пытанні. Калі так, то сама і выбірай тэму. Толькі не пра цукеркі, люстэркі і іншыя твае дзявочыя штучкі. Ого, добра. Ёсць тэма, вельмі шырокая і цікавая ўсім. Пра жыццё. Навука пра жыццё – гэта біялогія. Ты біялогіі хацела прысвяціць віктарыну, Кася? Так, я пра жывёл, раслін і бактэрыі шмат усяго ведаю. Яшчэ ты забылася пра царства грыбоў. Ну і пра грыбы сёе-тое чула. Аднак смелая заява. Зараз мы праверым твае веды. Далучайцеся і вы, дзяўчынкі-хлопчыкі, да нашай віктарыны. Праверце ўласныя веды пра жывых істот нашай планеты. Што ж, пачынаем. Увага! Першае пытанне. Якіх жывых істот на нашай планеце больш? Жывёл, раслін, грыбоў ці бактэрый? Я думаю, раслін. Бо расліны паўсюль. І ў лесе, і ў полі, і ў возеры, і ў гарах, і ў кожным горадзе. І нават у пустыні калючкі растуць. Прынята. А Вара як лічыць? На нашай планеце больш за ўсё бактэрый. Дарэчы, бактэрыя першыя жыхары зямлі. Малайчынка, правільна. Няўжо гэтых нябачных бактэрый больш, чым раслін? Значна больш, Кася. Яны засялілі не толькі сушу, ваду і паветра. Бактэрыі жывуць у кожным з нас, а таксама на іншых жывёлах, раслінах і грыбах. Ух ты, малюпасенькі, нябачныя, але іх безліч. Так. Зараз пытанне Вары. Увага! Ці існуе на зямлі трава вышынёй з 7павярховы дом? Што ты, Варачка? Трава ні пры якіх умовах так высока не вырасце, не існуе. А я лічу іначай. Ты забылася, Кася, што бамбук таксама трава, а бамбук вырастае вышынёй з 7павярховы дом. Так што такая высокая трава ёсць. Малайчына, Лесік, правільны адказ. Ну вось, я ізноў памылілася. Сама выбрала тэму і яшчэ ні разу правільна не адказала. Прапаную зрабіць мульціпаузу, каб ты адпачыла і сабралася з думкамі. Цудоўна, так і зробім, а пасля я вам пакажу. Мультфільм, сябры. Ну як, адпачылі? Ага, а зараз я буду здзіўляць вас сваімі бліскучымі адказамі. Працягваем віктарыну па біялогіі. Толькі пытанні давайце прасцейшыя. Паспрабуем. Увага! У гарбатага вярблюда пазваночнік крывы ці прамы? Ведаю. У вярблюда пазваночнік такі ж роўны, як у каня ці зебры, а ў гарбах ён носіць тлушч, каб неяк выжыць у пустыні. Як не дзіўна, Кася, але гэта правільны адказ. Віншую. Ура! Я ж казала, што ведаю. Малайчынка! Дзякуй! А зараз слухайце маё пытанне. Ці існуюць на нашай планеце птушкі без крылаў? Ты маеш на ўвазе птушак, якія не ўмеюць лётаць? Не, Лесік, я пытаюся не пра пінгвінаў і не пра страусаў. У іх ёсць крылы, але яны і некаторыя іншыя не лятаюць. Я пытаюся, ці існуюць птушкі ўвогуле без крылаў? Нейкае дзіўнае пытанне. Калі без крылаў, то гэта ўжо і не птушка. Не, такіх няма на нашай планеце. Прынята, разумнік Лесік. І моя сяброўка Вара так лічыць. Не, існуе такая загадкавая птушка ківі. У яе няма не толькі крылаў, але і хваста. А жыве яна ў Новай Зеландыі. О, бліскучы адказ, Вара. Сапраўды, гэта ківі. Птушка, якая з'яўляецца на свет без крылаў і жыве без іх усё жыццё. А, успомніў. Я чытаў пра гэтую дзіўную птушку, але не чакаў ад цябе такое арыгінальнае пытанне. О, мне падабаецца здзіўляць. Я вам пра ківі больш раскажу. Памерам яна са звычайную курыцу. Ва ўсіх птушак ківі моцныя ногі і доўгая, вузкая дзюба з ноздрамі на самым кончыку. Незвычайная, правда?
Нават пер'я ківі больш нагадвае густую поўсць. А ведаеце, на каго падобныя ківі? На маленькіх дыназаўрыкаў. Ага, шкода, што бяскрылыя ківі водзяцца толькі ў Новай Зеландыі. Але і ў нас не менш цікавыя птушкі. Дзякуй, сябры, за пазнавальную гульню. А зараз мыцік, сябры. Што ж, сябры, прыйшоў час развітвацца. Радаснага і вясёлага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Багатага на добрыя адзнакі ў школе і прыемныя сюрпрызы. А мы сустрэнемся з вамі зранку У нашым добрараді!